Євангеліє паводле Яна. Філіп знайшоў Натанаэля і сказаў яму: «Мы знайшлі таго, пра каго пісалі Майсей у законе і прарокі, Езуса з Назарэта, сына Юзафа». Але Натанаэль сказаў яму: «Ці можа быць штосьці добрае з Назарэта?» Філіп адказаў яму: «Ідзі і паглядзі». Езус, убачыўшы Натанаэля, які ішоў да яго, кажа пра яго: «Вось сапраўдны ізраільцянін, у якім няма падману». Натанаэль адказаў яму: «Адкуль ты ведаеш мяне?» Езус адказаў яму: «Перш, чым Філіп паклікаў цябе, я бачыў цябе, калі ты быў пад смакоўніцаю». Адказаў яму Натанаэль: «Рабі, ты сын Божы, ты кароль Ізраэля». Езус сказаў яму ў адказ: «Ты верыш, бо я сказаў табе, што бачыў цябе пад смакоўніцаю? Убачыш больш за гэта». І кажа яму: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, убачыце неба раскрытае і анёлаў Божых, якія ўзыходзяць і сыходзяць на Сына Чалавечага».